Раніца пачынаецца з кубка натхнення. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстаўка посуду. Экспанаты адлюстроўваюць быт, гісторыю і звычаі нашых продкаў. У Беларусі з даўніх часоў славіліся сваім умельствам майстры ганчарных спраў. У нашым рэгіёне попытам карысталіся і карыстаюцца керамічныя вырабы, зробленыя ў Радашковічах і Івянцы. Таксама ў кожнай мясцовасці былі свае адмысловыя бондары, якія займаліся драўляным посудам. Кубкі былі розных памераў і прызначаліся ў кожнай сям'і для розных мэт. Гордасцю гаспадынь былі элегантныя кубачкі з сервізаў Мадонна нямецкай вытворчасці. Сёння ў продажы можна знайсці і наборы посуду для святочных выпадкаў і для будніх дзён. Да таго ж, дзякуючы новым тэхналогіям, не праблема нанесці на той жа кубак фотаздымак, лагатып ці надпіс і ўручыць сувенір каму-небудзь на памяць. Также мы, скажем так, дали дань памяти подстаканникам, то есть истории железной дороги. В начале 20 века нельзя было представить, в принципе, что путешественники могут пить кофе, заваривать чай. Для них это было целое мероприятие. То есть на каждой остановке, когда останавливался поезд, они выбегали вот с такими медными чайниками, которые у нас здесь представлены, к ларьку кипяток, и выстраивались в очередь. Они вот с этим кипяточком потом бежали в вагон и наливали в стеклянные стаканы. Ну а для того, чтобы во время езды, соответственно, стакан не расплескал кипяток, то были придуманы подстаканники. Сейчас, конечно, в подстаканниках, скажем так, это уже дань памяти старым традициям, это более аутентичный предмет железной дороги, то есть, ну, мы решили тем самым тоже вот так вот упомянуть.